А я вось так хутка могу. Ой, подумаешь, гляди, як треба. Бачу. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. То по стёмам цацки прибираете. Это цудовно. Салют усім! Привітання, сябры. А так зможеш? Але чамусьці робяць гэта на выперад? Гляди, а вось так яшчэ хутчэй. Ой, топа ты машинку разбил. На кавалочке разлетелась. Ой, стоп, гульня. Феечка. Что? Ой, Феечка, можете як заўсёды рукой махнуть? Дзынь-дзынь-дзынь, і ўсё выправіць. Вядома, магу. Ой, дык машыце хутчэй. Сёмачка, але прымяняць чары без вялікай патрэбы не варта. О, гэта ёсць вялікая патрэба. Так? А чаму? Бо я топу проиграю. Проиграешь, вядома ж. Ты ўжо проиграл. Нікога я не проиграл, бабуль. Я ж сказал, стоп, гульня. Ну так зрабіце хутчэй машинку цэлай. Мы з гледачамі нічога не разумеем. Правда, сябры, што гэта за гульня такая і чаму я павінна траціць чары на машынку? Растлумачце, пакуль я нічога рабіць не буду. Ой, ну ўсё вельмі проста. Нам з Цёмам вельмі не хацелася прыбіраць. А хацелася гуляць у спаборніцтве, як на Алімпіяде. Так, але ж справу таксама кідаць нельга. Нельга. Справа заўсёды на першым месцы, а гульні потым. Гэта мы разумеем, таму і вырашылі злучыць справу і гульню. У нас атрымалася уборка на хуткасць. І карысна, і весела. Ага, пакуль топа машинку не разбіў. Дык вось яно што. Цяпер сапраўды ўсё зразумела. Ну дык вы вернеце ўсё як было. Вярну. Ура! Але ў мяне адна ўмова. Якая? Уборку ў спешцы мы адмяняем. Чаму? Бо не ўсё варта рабіць на хуткасць. Вядома, у алімпійскіх гульнях без гэтага не абысціся. Але ёсць справы, дзе спешка можа толькі нашкодзіць. Вось як з машынкай. Ну так, гэта мы ўжо зразумелі. І прызнайцеся па шчырасці. Вы больш думалі пра гульню, так? Так, ну няўжо гэта так заўважна? Вядома. Глядзіце, вы не прыбралі, а перакінулі цацкі з адной кучы ў другую. Не паспрачаешься, бо мы с тобой, Тёма, болей хотели обогнать один одного. Ага, ну добра, Феечка, умова прынятая. Не будем болей прибирать у спешцы. А ў якіх яшчэ справах хуткасць не галоўная? Ну, напрыклад, калі гатуеш. Уявіце, што можа адбыцца, калі вельмі спяшаешся ля пліты. Ну, штосьці не дасмажыць можна, ці перасмажыць. Ці зрабіць цяпля, абы хутчэй, не смачна. Так, але не гэта самае непрыемнае. А што? Пліта вельмі гарачая, можна апячыся. Ой, ну так, не хацелася б. І ўсё ж, калі не смачна, таксама непрыемна. Згодная. А я бачыў, што бываюць спаборніцтвы кухараў, і яны там на хуткасць гатуюць. Параўнаў. Тыя кухары, майстры, яны не адзін год сваёй справе вучацца. Ім і паспаборнічаць можна. А вось астатнім лепш усё рабіць павольна. А яшчэ на рыбалцы спяшацца нельга, калі не тушіцца, толькі рыбку спужаеш і нічога не зловіш. О, правильно! Я памятаю, як мы з Нестором пайшлі на рыбалку. У мяне быў такі цудоўны настрой. Хацелася болей за ўсіх злавіць. Ага, памятаю. Ты закінуў воду і бегаў з ёю па беразе і крычаў: «Рыбка, рыбка, іди да мяне хутчэй». Ну і як вынік? Рыбалка ўдалася? Не, пакуль я не супакоіўся і не сеў ціхенька з вудай, ніводнай рыбкі не злавіў. Вось і яшчэ адзін доказ, што спешка не заўсёды дапамагае справе. А яшчэ калі вершы чытаеш, вось паслухайце. Так. Бегемот палез на дах, едзе жаба на кайгах, гэта правда, ты мне не верыш, дык праверка, я сказаў не то, паспаешся мы абоем. Ты што сказаў зараз? Нічога не зразумела. А можна памарудні, Тёмачка? Добра.
Слухайте, верш Владимира Матвеенко «Посмеемся разом». Бегемот полез на дах, едет жаба на коньках. Это правда, ты мне верь, а не веришь, дык проверь. Коли я сказал не то, посмеемся мы обои. Ой, здорово! Цудоўны верш. І вельмі смешны. А першы раз мы гэтага не пачулі. Феечка, а вы про машинку не забылись, а? Ой, добра, што нагадаў. Зараз усё выпраўлю. Ура! Моя машинка целая! Дякуй вам вялікі. Калі ласка, я заўсёды рада дапамагчы. А я ведаю, калі яшчэ спешка не патрэбная. Калі? Перад сном. Я заўважыў, што калі набегаешся, наскачешся ўвечары, потым сон ну ніяк не прыходзіць. Правильно. Таму давайте посядзім спакойненька і паглядзім мультфільм. Давайте. Ну што, Тёма, зараз спакойненька скончым уборку? Ага, галоўнае без спешкі, каб нічога болей не зламаць і сон не спудзіць. Правильно, а я вам дапамагу. Чароўным спосабам. Не, калі можна справіцца без чараў. Не лянуйся, допа, ўсё зробім, зубкі пачысцім і спаць. Ну, добра. Феечка, а вы для нас прыгожыя сны на сёння начаравалі? Вядома, самыя лепшыя. І для гледачоў таксама. Ай, ура! Тады будзем рыхтавацца да адпачынку. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. Добрай ночы, мае дарагія. І чароўных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, волшебняк закрывай. Баю-бай, баю-бай, волшебняк.